Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календары 14 лістапада і далей у праграме мы раскажам пра новую юбілейную праграму ў Гомельскім дзяржаўным цырку. Пабываем на пакістанскім тыдні моды, праанансуем самыя яскравыя праекты «Беларусь-3» і пагаворым пра 6-й рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі з яго мастацкім кіраўніком Владзімірам Карачэўскім. Маскоўскі цыганскі ансамбль «Руска-Рома», які ўжо больш за 20 гадоў паспяхова выступае на расійскай эстрадзе, заўтра ўвечары дасць свой канцэрт у Мінску. Неаднаразовыя лаўрэаты міжнародных фолк-фестываляў у такіх краінах, як Чэхія, Польша, Славакія, Балгарыя і Румынія, лаўрэаты расійскай прэміі «Залаты грамафон» і «Песня года». На беларускай сцэне Рома прадстаўляе шоу «Пакахай цыгана». У праграме папулярныя цыганскія песні і рамансы, запальныя табарныя скокі, а таксама прагучаць песні венгерскіх, румынскіх і польскіх цыган. Пад гукі гітары гледачы апынуцца ў Іспаніі на радзіме фламенка. Гэта шоу, у якім сучасныя рытмы пераплятаюцца са старадаўнімі цыганскімі песнямі. Пасля 5гадовай паўзы Дзяржаўны акадэмічны сімфанічны аркестр Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Александра Анісімава у вялікай зале Белдзяржфілармоніі прадставіў оперу Верді «Отелло». Пра гэту падзею наш першы сюжэт. Опера ў фармаце канцэрта, лёгкі росчырк пяра вялікага Верді і цэлае сузор'е талентаў на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Новы праект Александра Анісімава для сапраўдных знатакоў класічнай музыкі. Канцэртнае выкананне оперы Джузеппе Верді «Отелло» – яшчэ адзін падарунак, які падрыхтаваў аматарам музыкі маэстра Александр Анісімаў да свайго 70гадовага юбілею. Пачалося свята прэм'ерай балета «Корсар», другой яго часткай стало выкананне ўрачыстай мессы Бетховена, цяпер настаў час оперы «Отелло». Мне кажется, что это поздний Верди наиболее симфонический, то есть его исполнение на сцене, оно как раз очень уместно. И именно нашим оркестром, который в полном составе, крупный, большой коллектив. На сцену выйшлі італьянскія, рускія і беларускія салісты П'ера Джульяччы і Ірына Крыкунова, Дамініка Бальцані, Іван Міхайлаў, Дмітрый Карпілаў, Александр Міхнюк і Крыспенсія Стасенка. У канцэрце таксама прымала ўдзел Дзяржаўная акадэмічная харавая капэла імя Грыгорыя Шырмы. Сцэнічную партытуру канцэрту распрацаваў італьянскі рэжысёр Карло Антоніо де Лючия. Бездакорнае, глыбока эмацыйнае выкананне і неверагодны тэмперамент артыстаў трымалі публіку ў напружанні да апошняй секунды. Творчы палёт, які аб'яднаў у сабе талент кампазітара, бачанне дырыжора і майстэрства выканаўцаў, падарыў усім аматарам класічнай музыкі сапраўдную, чыстую асалоду і радасць. Заўтра ўвечары ў сталічным маладзёжным тэатры прэм'ерны паказ драмы «Dreamworks», кароткі змест якой наступны. Дэвід размаўляе са сваёй памерлай жонкай Мэрыл. Ён не здольны адпусціць сваю любоў да яе і жыць далей. Засталіся невырашанымі банальныя, але вельмі важныя пытанні пра каханне, сям'ю, чалавечае прызначэнне. Каб знайсці адказы на іх, Дэвіду і патрэбна Мэрыл. Сітуацыя мяняецца, калі ён знаёміцца з іншай жанчынай. Здаецца, яна адзіная здольная вярнуць Дэвіду адчуванне рэальнасці. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Дмітрый Багаслаўскі. Праграма «Камертон» распавядае пра гісторыі творчых шляхоў, поспехаў і дасягненняў любімых народам артыстаў. У гэтым выпуску размова пойдзе пра народнага артыста Рэспублікі Беларусь, саліста і кіраўніка ансамбля «Сябры» Анатолія Ярмоленку, які, дарэчы, заўтра святкуе свой юбілей. Не пропустите «Камертон» на «Беларусь-3» 15 листопада у 10 годин 5 хвилин. Я когда выхожу на сцену, я забываюсь, я вижу только вот множество количества глаз, я разговариваю с ними, я вижу их отношения, и для меня это вот самое главное. Аматарам гісторыі будзе цікава наведаць выставу «Археалогія і старажытная гісторыя Магілёўшчыны», якая размясцілася ў Магілёўскім абласным краязнаўчым музеі. Экспазіцыя адлюстроўвае матэрыяльную культуру і гаспадарчую дзейнасць насельніцтва Падняпроўя ад палеаліту да сярэднявечча.
Экспануются кремниевые и каменные прилады працы, вырабы з жалеза, ляпны и ганчарны посуд, упрыгажэнні, збожжа культурных раслін, якія ўжываліся ў ежу і многае іншае. Асноўныя заняткі людзей розных эпох адлюстроўваюць дыярамы палявання на маманта, рыбалоўства, ганчарства, культавае месца, курганы, селішча. На выставе пад назвай «Сінонімы» прадстаўлены працы маладога фотографа Ціны Забароўскай. Яны зроблены ў розны час і ў розных гарадах Беларусі, Францыі і Бельгіі. Аўтар дэманструе свой погляд на фотамастацтва і робіць акцэнт на візуальных вобразах. Сінонімы своеасаблівы рэпартаж пра навакольны свет. Пры дапамозе сімвалізму закранаюцца пытанні часу і гісторыі, гармоніі, сузірання і адзінства. Як словы, якія маюць рознае гучанне, але аднолькавае лексічнае значэнне, так і серыі здымкаў паказваюць розныя, але ў той жа час аднолькавыя з'явы. Выстава працуе ў Гомелі да 26 лістапада. Да 70-гадовага юбілею Анатолія Ярмоленкі тэлеканал «Беларусь-3» заўтра прапануе гледачам канцэрт ансамбля «Сябры», які адбыўся сёлета ў рамках фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Глядзіце канцэрт у 13 гадзін 15 хвілін. Смелая, моя недокаханая, моя незразумелая. Заўтра ў Брэсце пройдзе канцэрт спевака і кампазітара, уладальніка тытула «Залаты акардэон Беларусі», лаўрэата міжнародных конкурсаў і фестываляў Ігора Квашевіча. У яго рэпертуары насычаныя канцэртныя праграмы, такія як сучасная музыка для акардэона, музыка кампазітараў Беларусі, акардэон на эстрадзе, якія былі высока ацэнены як гледачамі, так і крытыкамі. Ігор Квашевіч выпусціў ужо 3 альбомы эстраднай музыкі: «Містер Акорд», «Пырскі шампанскага» і «Часы года». У канцэртную праграму ўвайшлі лепшыя кампазіцыі з іх. А зараз варта даведацца аб тым, што адбываецца за межамі нашай краіны. Нядаўна ў Пакістане прайшоў тыдзень моды. Як заўсёды, ад подыума было не адвесці вачэй. На гэты раз дызайнераў натхніла зорная ноч. Золата ў спалучэнні з глыбокімі цёмнымі колерамі. Так бачаць будучы ў сезон восень-зіма пакістанскія дызайнеры. Нядаўна лепшыя з іх прадставілі свае работы на тыдні моды ў Карачы. Моя калекцыя пра то, як зрабіць жанчыну прыгожай. Фарбы гатычныя, таму што гэта зіма. Менавіта таму я выкарыстаў шмат гатычных глыбокіх кветак. Гэта спалучэнне цёмна-бардовага, чорнага і залатога. Пакістан засяляюць розныя народнасці, і ў кожнай свае асаблівасці ў вопратцы. Пры гэтым на подыуме традыцыйныя сары дапоўнены ноткамі сучаснасці. Гэта і валаны, і адкрытыя плечы ў такт заходнім модным тэндэнцыям, і шырокія штаны клёш. Нязменнае багацце залатой вышыўкі і упрыгожванняў, цнатліва закрытыя калені, асаблівая увага, як заўсёды, вясельным нарадам. Моя калекцыя вясельнага сезона натхнёная бляскам і гламурам, і наша палітра фарбаў зорная ноч. Чорны пераходзіць у цёмна-сіні і жоўты. Мы выкарыстоўвалі класічныя матывы, вытанчаныя ў прыгажэнні, але выкарыстоўвалі іх так, каб яны выглядалі модна. Спакон векаў жанчыны хочуць быць прыгожымі, і пакістанскія традыцыі з'яўляюцца невычэрпнай крыніцай натхнення і магчымасцяў для мясцовых дызайнераў. Да свайго 45-годдзя гомельскі дзяржаўны цырк дорыць яркія нумары новай праграмы «Цырк рэвю» і шоу «Касалапых». Сінтэз дрэсуры, акрабатыкі, харэаграфіі і прафесійнай пастаноўкі нумароў. На прадстаўленні гледачы ўбачаць шоу ілюзіёну, паветраных гімнастаў, акрабатаў, жанглёраў, эквілібрыстаў, велафігурыстаў. Сваёй грацыяй і прыгажосцю вас таксама пацешаць браты нашы меншыя, дрэсіраваныя папугаі, кошкі, сабачкі і, нарэшце, касалапыя балерыны. Зарад станоўчых эмоцый прапануюць прызёры міжнароднага фестывалю цыркавога мастацтва Монте-Карло, клоунскі дуэт пад кіраўніцтвам заслужанага артыста Расіі Сергея Прасвірына. Цыркавая праграма будзе доўжыцца да 3 снежня. Заўтра ў Магілёўскім драматычным тэатры будзе прапанаваны спектакль для дзяцей і дарослых у дзвюх дзеях пад назвай «Казка пра каралеву, прынцэсу, рыцара і пачвару». Жыла-была адна дзяўчынка, дакладней прынцэса, чароўная і вельмі капрызная. І вось аднойчы яна была захоплена страшэннай пачварай.
І хто ж зараз пераможа монстра? Уся надзея на адважнага героя рыцара з 39-го каралеўства. Што было далей, вы даведаецеся з вясёлай, павучальнай і трохі хуліганскай камедыі. А яшчэ там будзе мора музыкі ад беларускага інді-рок гурта «Ілі-Ілі». Лістапад – месяц сучаснага мастацтва на Беларусь-3. У эфіры тэлеканала вашай увазе лепшыя спектаклі, канцэрты, фільмы і праекты пра нашых з вамі сучаснікаў, пра геніяльных творцаў і іх творы. І вось да міжнароднага фестываля сучаснай харэаграфіі ў Віцебску. У рамках праекта «Іншыя танцы» заўтра канал «Беларусь-3» прапануе вашай увазе балет «Вяселейка» у пастаноўцы Тацяны Баганавай. Побытавая музыка, тэатральныя шумы – ўсё гэта ўтварае уласцівую трыллерам атмасферу пакутлівага чакання, навіслай трагедыі. Ахвярапрынашэнне дзяўчыны дзеля прыходу вясны трансфармуецца ў гібель усяго племені ў імя светлай будучыні. Глядзіце спектакль «Вяселейка» ў 23 г 40 хвілін. З 17 па 22 лістапада ў Бабруйску пройдзе 6-й рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі імя Дуніна Марцынкевіча. Мы сустрэліся з яго мастацкім кіраўніком Владзімірам Карачэўскім, каб даведацца пра задачы сёлетняга форуму, як змянілася геаграфія яго ўдзельнікаў і што новага чакае ўдзельнікаў фестывалю. Вітаю вас, Владзімір Михайлович. Сёлета ў Бабруйску пройдзе 6-й фестываль беларускай драматургіі імя Дуніна Марцынкевіча. Пастаноўкі па творах беларускіх аўтараў ішлі і працягваюць ісці ў тэатрах. У чым задача фестывалю? В першую чаргу гэта папулярызацыя. І зараз у свеце ведаюць, што ёсць такі фенамен, як беларуская драматургія, таму што актыўна наша беларуская драматургія ставіцца ў іншых краінах. Акрамя таго, мы павінны не толькі займацца дыстрыб'юцыяй, напрыклад, Шекспіра, мы павінны падтрымліваць сваё і неяк развіваць. Апошнім часам у падыходзе да фестывалю адбыліся пэўныя змены. 5-й быў юбілейны фестываль, і ён быў іншы. Тэатр беларускай драматургіі стаў аднім з галоўных арганізатараў гэтага фестываля. Тэатр, які таксама дзейнічаў у стварэнні праграмы фестываля. На 5-м фестывалю мы першыню запрасілі гасцей не толькі з усёй Беларусі, але ж і за межы. Упершыню выступіў маскоўскі тэатр імя Маяковскага, які паказаў п'есу Дмітра Багаслаўскага «Любоў людзей». Акрамя таго, мы ўпершыню пачалі праводзіць дадатковыя мерапрыемствы, такія як чытанні п'ес, знаёмства з іншай драматургіяй, далучыўся Цэнтр эксперыментальнай рэжысуры і Цэнтр беларускай драматургіі. На сёлетнім фестывалі працуе 2 журы. У нас праводзіцца праграма фестываля конкурсная па 2 накірунках. Гэта спектакль тэатра драмы і спектакль «Эксперымент». Мы пашырылі дадатковую праграму фестываля. Акрамя таго, прымаюць удзел лектары, якія расказваюць пра сучасную драматургію, пра сучаснае тэатральнае мастацтва. У нас будзе праграма «Зефір-2». Гэта наша чытанне п'ес сучаснай беларускай драматургу. Чытанне робяць і бабруйскія рэжысёры сваімі акторамі, і прывозім мы студэнтаў акадэміі мастацтваў і ствараем зусім іншую драматургію. Напрыклад, свае ўражанні ад горада, ад яго людзей расказваюць удзельнікі гэтых чытанняў. Акрамя таго, гэта год знакавы для такіх выдатных персон, як Францыск Арына, як Колас, як Купала. Таму будуць некаторыя мерапрыемствы прысвечаныя ім, напрыклад, прэзентацыя зборніка п'ес па выніках конкурса Францыска Арыны «Сучаснасць», выставы. І акрамя таго, прыязджаюць госці з Славакіі са спектаклем па твору Светланы Алексеевич «У вайны нежаночы твар». І вельмі цікавая конкурсная праграма. У конкурсную праграму увайшлі п'есы удзельнікі конкурса Францыска Арыны «Сучаснасць», які праводзіў наш тэатр. Акрамя таго, актыўны вельмі ўдзел прымаюць нашы лялечныя тэатры. Беларускі дзяржаўны тэатр лялек з Мінску прывозіць, ладдзі роспачы Гродзенскі тэатр прыводзіць спектакль «Юдзіф», Магілёўскі тэатр, спектакль «Сінія-сінія». Мы бачым, што беларуская драматургія патрэбна. Дзякуй, да сустрэчы на фестывалі.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».